Прывітанне, я Михаил, і зараз я вам распавяду пра сваю другую эдыцыю курсу практычная сацыятэхніка будуем грамадства с нуля. Вось пра першы курс вы можете даведацца па спасылцы, я пакідаю яе ў каментах. А зараз што ж такое будзе ў другой частцы, да, другой частцы. Ну, перш за ўсё, курс для тых, хто цікавіцца малымі нефармальнымі калектывамі, хто цікавіцца тым, з чаго складаецца грамадства, хто цікавіцца тым, як узнікаюць гэтыя калектывы, як яны жывуць і як яны знікаюць. Тым, хто цікавіцца, хто ж такі сацыятэхнік. Вось той, хто хоча ствараць супольнасці, да? хто хоча удзельнічаць актыўна ў супольнасцях. Вось пра гэта мой курс і, дарэчы, кніга, которую я пішу. Вось пра яе таксама будзе трошкі пазней. І так, паехалі. Што ж з'явілася новага у маім другім курсе, да, гэта аўтарскі курс. Ну, перш за ўсё, гэта 40 відэалекцый, да, было іх трошкі менш. Я запісаў 11 лекцый вось лета мінулого года, і гэта будзе улучшана ў новы курс. Таму 3 гадзіны відэо, глядзення, дастаткова тэорыі, дастаткова падсумаванай маёй практыкі, вось можна глядзець. Наступны пункт – гэта онлайн-размовы ў малых групах. У чым жа соль гэтых онлайн-размоў? Тым, што першае, людзей будзе максімум 5 удзельнікаў я набіраю. Гэта са мной, значыць, максімум 4 набіраю. Ну, можа быць, зраблю выключэнне, будзе 5, але максімум 4 удзельнікі, з якімі мы будзем працаваць вось на працягу 1,5 гадзіны і 2 раза на тыдзень. Да? Таму трэба перш за ўсё вырашыць, ці ваш гэта курс і ці варта пачынаць. Але калі пачнеце, не пашкадуеце. Далей курс практыка-арыентаваны. Што гэта значыць? Вы будуеце свае супольнасці, вы, магчыма, удзельнічаеце ў супольнасцях, і мы сможам падчас гэтых размоваў, да, гэтых сустрэчаў 2 разы на тыдзень ладзіць, значыць, абмяркоўваць, як там штосьці развіваецца, і выказваць свае меркаванні. Наступна гэта даследаванне супольнасцяў. Напрыклад, хтосьці з'явіцца, хто будзе занадта тэарэтыкам, той таксама знойдзе чым заняцца. Таму што я маю шмат тэмаў для даследавання, я магу прапанаваць, ці сам удзельнік прапануе, што ён хоча даследаваць. Вось, мы будзем фокусавацца на разгляду шэрагу супольнасцяў з 2000-х, з 10-х і з 20-х, пачатку 20-х, да, таму што зараз сярэдзіна 20-х. Вось, і гэта будзе вельмі цікава, бо мы закранем і Беларусь, мы закранем і ўвесь свет. Вось. Далей гэта значыць, пра даступнасць матэрыялаў. Я пішу зараз кнігу, і кожная лекцыя будзе, у прынцыпе, адпавядаць скарочанай тэме, ось, якую я выкладаю ў кнізе. Таму кожны удзельнік курса будзе атрымліваць PDF-ку пасля лекцыі і такім чынам зможа быць у курсе, пра што была размова. Вядома, гэта не заменіць размову, гэта не заменіць дыскусію, але гэта можа дапамагчы тым, хто раптам прапусціць нейкі занятак. Што далей? Значыць, мы будзем глядзець некаторае кіно, чытаць некаторыя кнігі і абмяркоўваць іх. Чаму гэта важна? Таму што шмат кіно спрабуе адлюстраваць нейкія супольнасці. Вядома, па-свойму, вядома, з нейкімі сваімі падыходамі, але гэта вельмі важна. Да? Вельмі важна для вывучэння, для разумення. Такім чынам вы не толькі зразумееце, як бачыць супольнасць там у кіно ці яшчэ дзе-небудзь, але і ў навінах. Да? Навінах, нейкіх тэкстах даследчых і гэтак далей, ці гістарычных, напрыклад. Вось. Што яшчэ будзе? Будзе яшчэ для тых, хто паспяхова скончыць. Ну, па-першае, будзе нейкі дыплом, я абавязкова зраблю дыплом, і па-другое, будзе клуб выпускнікоў. Дарэчы, мы ўжо сустракаемся 2 гады з папярэднім клубам выпускнікоў кожны месяц, 1 раз на месяц, і гэта рэгулярна адбываецца. Тэмы заўсёды ў нас знаходзяцца, тэмы мы напоўнены, і мы як бы развіваемся у бачанні супольнасцяў, у разуменні самых сябе, і гэта рэфлексія неабходна. Вось таму будзе вось такі вось момант. Так, што хачу сказаць. Мова працоўная, вядома, будзе беларуская. Я не забараняю іншыя мовы.
польскую, расійскую, англійскую, украінскую, але я буду выкладаць па-беларуску і адпавядаць па-беларуску. Таму ваша задача разумець беларускую мову. Так, што цікавага, да, што будзе 2 семестры, як я казаў, першы пачнецца ў кастрычніку, 4 кастрычніка, будзе адбывацца 2 месяцы, можа трошкі даўжэй, пасля мы зробім перапынак месяц, і ў 26 годзе будзе другі семестр. Умоўна кажучы, у нас 4 поўных месяца і інтэнсіўнай працы. Хутчэй гэта не атрымаецца, і вы зразумееце чаму, таму што ведаў проста, як там кажуць, па кокарды. Вось. Што наконт аплаты? Да, курс платны, таму што я трачу свой час, я хачу, каб яго цэнілі. Вось таму першы семестр для ўдзельніка будзе каштаваць 300 еўра і другі семестр 300. У суме 600 еўра. Таму ёсць яшчэ час, каб падрыхтавацца. Рыхтуйцеся. І так, падсумую. Курс пачынаем 4 кастрычніка. Гэта практычная сацыятэхніка для тых, хто хоча выдаваць і разумець грамадства ад самых падставаў, ад самых пачаткаў. Вось, гэта мой аўтарскі курс. Працуем у малых групах, і гэта будзе насамрэч незабыўна, інтэнсіўна і вельмі плённа для ўсіх. Вось, гэта ўсё, і убачымся на маім курсе. Пакуль.